Тата вялікай сям'і, тэлевядучы канала «Беларусь-4 Брэст» і адзін з арганізатараў акцыі Віталь Іваноў кажа, ідэя такога праекта доўга лунала ў паветры і вось знайшла сваё увасабленне. Сегодня, как говорится, от слов к делу. У нас первый выезд, первое посещение, детский квартал Новосельцова. Главная цель также показать нашим детям, что они могут быть волонтерами. К ним тоже приходят гости, но и мы должны приходить в гости, нести радость, нести полезные советы и знакомить при этом с знаменитыми людьми нашего Брестского региона. Ініцыятыва знайшла водгук, падключыліся псіхолагі, медыкі, грамадскія арганізацыі і педагогі. Ініцыятары праекта і сталі яго першымі адрасатамі. Першая акцыя прайшла на 4 пляцоўках – спартыўнай, аздараўляльнай, інфармацыйна-азнаямляльнай і медыцынскай. Дактары дзіцячай абласной бальніцы правялі медыцынскі агляд жыхароў усіх 5 дамоў дзіцячага квартала. Выязны прыём вялі неўролагі, хірургі, офтальмолагі, ортопеды, отоларингологи. Деткам были проведены с большего полный осмотр, даны были рекомендации по дальнейшему лечению, по тактике лечения, по дальнейшим осмотрам. Были взяты у детишек анализы и сделаны ЭКГ. Пазнаёміліся хлопчыкі і дзяўчынкі і з азамі лячэбнай фізкультуры. Натхніць хлопчыкаў і дзяўчынак на новыя перамогі прыйшлі юныя спортсмены. Ад іх мастер-класс по дзюдо, панкратыёну и боксу. Я занимаюсь уже 2-й год, и он мне нравится, потому что самооборона и для себя. И тренируюсь, чтобы здоровье было лучше. Сустрэлі хлопчыкі і дзяўчынкі казачных гасцей, Дзеда Мороза ды Снягурачку. Далей да праекта долучацца ўсе 50 дзіцячых дамоў сямейнага тыпу. У планах стваральнікаў сацыяльнага праекта яшчэ шмат акцый і намер аб'яднаць дзіцячыя дамы сямейнага тыпу ў грамадскі рух. А ў 2020 годзе правесці фестываль дзіцячых дамоў сямейнага тыпу.